Тэхнічныя аспекты і бяспеку пры галасаванні на выбарах у каардынацыйную раду распавёў распрацоўнік платформы уласна для галасавання Павел Лібер. На адмысловай прэсавай канферэнцыі ён патлумачыў, што выбарчыя спісы павінны размясціць усю інфармацыю пра сябе на сайце 3 сланы, а само галасаванне пройдзеш на іншай платформе, куды аўтаматычна будуць перанесеныя ўсе дадзеныя пра кандыдатаў. Але назву гэтай платформы не агалошваюць загадзя у мэтах бяспекі, сцвярджае Павел Лібер. Почему вообще мы хотим дать все в последний момент? Потому что мы видим большую готовность режима тратить много ресурсов на борьбу с выборами в Координационный совет. И в этом, наверное, самое большое отличие от прошлого раза, потому что в прошлый раз тоже были там DDoS-атаки какие-то и прочее, но это было, скорее дежурная какая-то штука. То есть сейчас мы видим очень массированные, прям такого национального уровня, я бы сказал, нападки, которые стоят им денег. И им это стоит много денег, поэтому наша команда внутри себя обсуждала, что окей, если у режима есть готовность действительно тратить серьезный ресурс на то, чтобы с нами бороться, значит, наша задача попытаться максимально оттянуть тот период, когда у них будет достаточно времени изучить там все наши системы. Агентство «Позірк», Александр Класкоўскі. Спадар Александр, добрый вечер. Добрый вечер. З'явілася інфармацыя ад праваабарончага цэнтру «Вясна», што ў Беларусі праходзяць ператрусы у сваякоў кандыдатаў у каардынацыйную раду. Спадар Александр, а навошта рэжым такім чынам прыцягвае увагу вось да гэтага інстытуту? Падаецца, нават тут у эміграцыі многія людзі не асабліва, скажам так, шмат чыталі, шмат глядзелі пра выбары УКР сёлета. Гэта такі пунктик рэжыму яшчэ з 2020 года. Тады, калі паўстала каардынацыйная рада, то Лукашенко адразу сказаў, што гэта замах на ўладу, а ўлада гэта ж для яго святое, гэта ўсё для яго. І з таго часу вось гэты шалёны пераслед, хоць сітуацыя ўжо змянілася, сёння ўжо далёка не рэвалюцыйная сітуацыя, але вось гэтыя інстынкты рэжыму, яны дзейнічаюць. І відавочна, у сілавікоў ёсць прамы загад усяляк тарпедаваць гэтыя выбары. Так што вось гэта навіна пра ператрусы, яна сумная, але яна не сенсацыйная. І так было 2 гады таму, калі былі папярэднія выбары ў каардынацыйную раду. Так яно і цяпер, і нават мацней, вось ва ўсякім разе, што тычыцца гэтых DDoS-атак, пра якія вось толькі што казаў спадар Лібер. Так што гэта трыгерыць, як кажа моладзь, трыгерыць рэжым. Цягам мінулага месяца мы кожную сераду давалі магчымасць кандыдатам, прадстаўнікам усіх спісаў у каардынацыйную раду паказаць сябе. Былі такія, скажам, нават міні-дэбаты ў студыі «Белсат». Спадар Александр, прапаную зараз паглядзець фрагменты з апошніх дэбатаў, з нашай апошняй сустрэчы тыдзень таму. Мы задавалі пытанне, якія задачы ставяць перад сабой прадстаўнікі выбарчых спісаў, і на гэтае пытанне адказалі Валер Мацкевіч, Тацяна Мартынова і Алексей Кірыенка. Мы маем тры прыярытэты, нязменных прыярытэты. Гэта канкрэтную дапамогу, якую мы аказваем тут і цяпер нам, беларусам. Гэта наша інвестыцыя ў будучыню дэмакратычнай Беларусі. І таксама гэта нашы высілкі, якія мы робім для таго, каб зберагчы еднасць демократичных сил. Я тот человек, который не аффилирован никем. Я не политический активист, я гражданское общество. Я не завишу ни от чьих денег и ни от чьих грантов. Мне плевать, что пропало 150 тысяч долларов КС. Я в них не заинтересована. Я заинтересована только в одном, чтобы не снимались санкции, чтобы люди не торговали другими людьми, чтобы Лукашенко не стал рукопожатным и не смог перевернуть страницу. Я лічу, што мэта у ўсіх кандыдатаў у Раду, яна адна. Гэта вольная, дэмакратычная і незалежная Беларусь. У нас крыху розны погляд на метады дасягнення гэтай мэты. І таму мы дзелімся на спіскі. Але мэта у нас усіх адна. І вось потому мы ідзем у каардынацыйную раду не для таго, каб сеяць там раздор, хаос, дзяліць нейкія рэсурсы, грошы ці ўплыў. Мы ідзем, каб працаваць і супрацоўнічаць, каб займацца парламенцкай дзейнасцю.
парламенцкую дзейнасцю, але ці можна такой дзейнасцю назваць тое, што робіць Координацыйная рада, прынамсі той орган, які ўсё яшчэ цяпер функцыянуе, спадар Александр? Цяжкае пытанне. Я ўжо пачаў казаць пра тое, што стваралася Координацыйная рада ў зусім іншых умовах. Тады ў той момант сапраўды крэсла пад Лукашэнкам хісталася, і тым, хто выходзіў на вуліцы, тым, хто патрабаваў сыходу дыктатара, здавалася, што гэта мэта дасяжная, што вось-вось пачнецца гэты транзіт улады. Яна же называлася спачатку, гэта рада, там доўгая была назва, сэнс быў такі, што дзеля трансферу ці з транзіту улады яна ствараецца. Ну, але, як вядома, тая народная рэвалюцыя была здушаная, разгробленая, і сёння праз 6 гадоў сітуацыя зусім іншая. Працягваецца вось гэты перыяд контррэвалюцыі, і тых, хто быў у першым складзе Координацыйнай рады, многія пабывалі ў вязніцах, іншыя выціснутыя за мяжу, і тут у эміграцыі ўсё ж такі гэта структура, яна, так бы мовіць, павісла ў паветры. Я сваё суб'ектыўнае меркаванне выказваю. Яна была створана ў іншых умовах і пад іншыя задачы. Канешне, можна казаць, што гэта такая пясочніца, так бы мовіць, палітычная, што гэта протапарламент, ну, але пакуль што і на гэту функцыю не цягне Координацыйная рада. Вось 2 гады таму таксама былі прыгожыя выступы, мы цяпер толькі што паслухалі, сапраўды нібыта такія прыгожыя сфармуляваныя тэзы, але ці шмат з таго было зроблена, што абяцалі 2 гады таму? Чым вось запомніўся гэты цяперашні ўжо сыходзячы склад Координацыйнай рады? Калі так успомніць, то большасць, я думаю, згадае найперш нейкія сваркі ўнутраныя, калі ляпалі дзвярыма тыя ці іншыя дэпутаты і цэлыя фракцыі, нават 2 фракцыі, калі не памыляюся, выйшлі датэрмінова. І, канешне, кейс Мельнікавай, гэта ўжо тое, што па-руску называецца притча во языцах. А вось нейкія такія рэальныя дасягненні, пра іх цяжка сказаць. І не тое, што іх няма, тут яшчэ асобнае пытанне, што не ўмеюць гэтыя вось сябры Координацыйнай рады піярыць, скажем так, свае нейкія поспехі, свае дасягненні. І я сёння вот зайшоў на сайт Координацыйнай рады, там самая свежая навіна датавана студзенем сёлетнім. Ну, дык пра што тут тады казаць? Але ў працяг вашай думкі, Координацыйная рада сёння што гэта? Гэта нейкі патрэбны, карысны інстытут, ці гэта пустая структура, а можа нават шкодная структура? Ну, пра шкоднасць я б не сказаў. Шкодная, гледзячы для каго? Для рэжыму, згледзяшча вось сілавікоў, якія цяпер ператрусы там робяць, і крыміналкі заводзяць супраць тых, хто балатуецца. Вось для іх гэта шкодная структура. Я паглядзеў, які там набор артыкулаў, якія інкрымінуюцца. Там не толькі стварэнне экстрэмісцкага фармавання, але і здрада дзяржаве, і страх. Такі букет, што проста адпетыя нібыта злачынцы. Але гэта згледзяшча рэжыму. Што ж тычыцца сэнсу вось існавання Координацыйнай рады на сённяшні момант, я ўжо сказаў, ну, на протапарламент яна яшчэ пакуль што не цягне, напэўна. Але казаць, што увогуле роскід меркаванняў вельмі вялікі. Адны кажуць, што это валізка без ручкі, трэба проста яе ліквідаваць, закрыць і лепей рэсурсы там пусціць на іншыя нейкія праекты. Іншыя кажуць, што гэта вось вялікае дасягненне, таму што гэта інстытуцыя фактычна. І сапраўды я згодны з тым, што вось прадстаўніцтва ў парламенцкай асамблеі Рады Еўропы гэта ўсё ж такі значны факт, па-першае, сімвалічны, таму што доўга Беларусь там не была прадстаўлена, калі пасля таго, як гэтых так званых парламентарыяў лукашэнкавых вымелі адтуль. А цяпер усё ж такі дэлегацыя Координацыйнай рады, менавіта таму, што сама рада была выбраная, яна можа там паўнапраўна ўдзельнічаць у працы гэтай інстытуцыі. Ну, пра эфектыўнасць працы гэта асобнае пытанне, але сам факт прысутнасці ён вельмі важны. Хаця, што тычыцца вось вынікаў, то, ну, Тут не ўсё адразу можна пабачыць. Я нагадаю, што тая ж Рада Еўропы гэта фактычна з'езд такіх парламентарыяў амаль што ўсіх краін кантыненту. І калі да іх давесці нейкія беларускія праблемы, то гэта потым можа рэалізоўвацца на нацыянальным
узроўні праз рашэнні нацыянальных урадаў і парламентаў. Але пра гэта ўсё трэба болей расказваць. Вось, на жаль, як я ўжо падкрэсліў, піяраўская праца, я б сказаў, заваленая чальцамі і кіраўніцтвам каардынацыйнай рады. Якія задачы ставяць перад сабой вось гэтыя выбарчыя спісы? У нас ёсць фрагменты выступаў на Белсаце Андрэя Коласа, Юрася Зянковіча і Арцёма Брухана. Давайте разам паслухаем і вернемся да абмеркавання. Я иду к КС, каб павярнуць КС тварам да простых рэальных праблем жывых людзей. Да праблем тых, хто будзе галасаваць з 11 па 17 мая. Моя праграма вельмі простая. Яна не пра тое, як мы будзем змагацца за Беларусь, яна пра тое, як мы будзем вырашаць нашыя праблемы. Праблемы з візамі, праблемы з ВНЖ, праблемы з банкаўскімі рахункамі і ўвогуле з легалізацыяй. На мою думку, мы неправильно называем саму проблему. То есть, когда мы змагаемся с симптомами, с визами, банковскими операциями и так далее, мы не вырашаем головную проблему вяртання нас всех в Беларусь. А в Беларусі нам всім замінае вярнуцца сістэма закладніцтва, якая створаная рэжымам Лукашэнкі, дзе людзей, сем'і і бізнес выкарыстоўваць як інструмент утрымання ўлады. І пакуль мы не б'ем па гэтым механізме, нічога прынцыпова змяніць немагчыма. Але ў адрозненне ад маіх апанентаў сёння мы не толькі гаворым, мы яшчэ і робім. І вы гэтыя вынікі можаце пабачыць. А таксама, акрамя таго, што мы дапамагаем беларусам, мы ведаем, што рабіць, каб выйти з палітычнага крызісу ў Беларусі. У нас ёсць зразумелая стратэгія, якой мы прытрымліваемся. Гэта міжнародны ціск, прыцягненне да адказнасці рэжыму Лукашэнкі, стварэнне умоваў для таго, каб рэжым Лукашэнкі быў вымушаны пайсці на дыялог з беларускім грамадствам, і выхад з палітычнага крызіса мы бачым менавіта так. Сапраўды, Координацыйная рада фігуруе ў розных афіцыйных дакументах у Еўрапейскім парламенце, ў рэзалюцыі, у заяве Сенату Польшчы. Вось вы, спадар Александр, згадвалі пра Раду Еўропы, пра беларускае прадстаўніцтва. Аднак, ці ўсе гэтыя рэчы не застаюцца выключна сімваламі? Ці яны ўвогуле хоць неяк уплываюць на рэчаіснасць у Беларусі? Ну, ведаеце, калі казаць пра Беларусь, то, канешне, там цікавасць да працы Координацыйнай рады мінімальная. Тут няма ў мяне нейкіх лічбаў, я не бачыў даследаванняў, але вось з эмпірычных такіх кантактаў я адчуваю, што там людзі, нават тыя людзі, якія супраць рэжыму, за перамены, яны жывуць сваім жыццём. Проста няма веры, што заўтра ці паслязаўтра нейкія вось гэтыя прыгожыя тэзісы ўвасобяцца ў жыццё. І вось, слухаючы гэтыя выступы, фрагменты выступаў, я хацеў бы адзначыць, што, па-першае, вось гэтыя малыя справы канкрэтныя, не трэба неяк паганліва на іх глядзець, што тычыцца візавых пытанняў, легалізацыі і гэтак далей, таму што для тых беларусаў, якія апынуліся ў эміграцыі, гэта жыццёва важныя пытанні. І тут трэба, каб быў як мага большы плён. Для тых, хто замкнёны ў дыктатуры, таксама вырвацца адтуль, каб была большая мабільнасць, гэта таксама вельмі важна, таму што Еўропа з аднаго боку ухваляе еўрапейскі выбар апазіцыйных штабоў, а з іншага боку атрымліваецца, што ціск узмацняецца, гэтая жалезная заслона становіцца ўсё болей магутнай, і ўсё цяжэй беларусам выехаць у Еўропу. Які схады рух да Еўропы, калі іх замыкаюць у дыктатуры? Тут можна пра многае спрачацца, канешне, але факт тое, што трэба, каб у выніку вось нейкі быў сплаў з гэтых праграм канструктыўны, а не проста калі, як гэта вось у цяперашнім скліканні было, ператвараецца ў сваркі, потым тыя, каго пакрыўдзілі ці нібыта пакрыўдзілі, яны проста ляпаюць дзвярыма, выходзяць з Координацыйнай рады. Канешне, гэта ёй аўтарытэту не дадае. Цягам месяца мы давалі магчымасць выказацца прадстаўніку кожнага выбарчага спісу і хочам паказаць сёння яшчэ апошні фрагмент. На пытанне пра свае задачы адказвалі Геннадзь Манько, Лизавета Прокопчык и Сергей Макар. Давайте послушаем. Для нас важно очень то, что говорил наш белорусский классик, что людьми зваться и не быть скотом в первую очередь, да, скажем так. И второе, для нас очень важно, главное, быть, а не казаться.
Нам не нужны внешние атрибуты вообще и красивые картинки, которые не соответствуют реальности. Галоўная мэта, чаму я удзельнічаю агулам у дэмакратычным руху і чаму наступ удзельнічаю ў дэмакратычным руху, гэта набліжэнне зменаў. І зменаў, канешне, пажадана пазітыўных і пажадана, каб гэтыя змены былі дасягнутыя ўсё ж такі праз дзеянне, а не праз простае чаканне і праз нейкія здарэнні. І гэтая мэта нас трымае разом, гэтая мэта трымае нас у гэтым руху. Мы объединились, чтобы вернуть в нашу страну закон, достоинство и безопасность. Главная цель – это возвращение правового государства. В этом, кстати, наши программы совпадают. Наш приоритет – ликвидация последствий насильственного захвата власти путем очередной фальсификации выборов 2020 года и восстановления суверенитета Беларуси. Спадар Александр, на пачатку нашай размовы вы выказалі таксама пэўныя свае такія скептычныя сумневы, скептычныя меркаванні адносна, дакладней, можа быць, нават заяўлялі, што іншыя эксперты звярталі на гэту ўвагу, што вось, маўляў, няма куды падзець гэтую КР, у 2020 годзе створаная была для адных задачаў, цяпер іншая сітуацыя. І ўсё ж такі, ну, вось маем 2026 год, маем гэтыя ўзгадкі ў рэзалюцыях розных парламентаў Координацыйнай рады, то бок нейкая форма створаная. Але пытанне, ці гэтая форма набудзе адпаведнага зместу, калі ў людзей, ну так выглядае, што няма шырокай зацікаўленасці да гэтых выбараў, то які лёс чакае Координацыйную раду? Я вот згадываю, як 2 гады таму было даволі шмат энтузіазму у апозіцыйнай вярхушкі, калі казалі, што вось упершыню мы ладзім выбары, раней жа, як вядома, проста там дэлегаты вылучаліся ад пэўных структур. А тут былі першыя выбары. Але меней за 7 000 чалавек тады прагаласавала. Гэта не вельмі вялікая лічба. Было тады, наколькі я памятаю, 12 спісаў, 280 кандыдатаў. Сёлета 9 толькі спісаў і 175, калі не памыляюся, кандыдатаў. І гэта ўжо сведчыць пра тое, што сапраўды грамадскі інтарэс зніжаецца і інтарэс з боку палітычных гульцоў. Вось былі спадзевы, што выйшаў там Віктор Бабарыка, выйшла Марыя Калеснікова, там Мікола Дзядок, іншыя такія знакавыя фігуры. Але яны не пайшлі на выбары, не палічылі, відаць, гэту пляцоўку перспектыўнай. Гэта таксама зніжае інтарэс. Ну, але тым не меней, я б сказал так, што лепей хай будзе такая координацыйная рада, чым не будзе нічога. Таму што разбурыць лёгка, а нешта пабудаваць значна цяжэй. І во всяком разе, хотя я, магчыма, так даволі пессимистично комментую ситуацию и перспективы, я бы сказал, что я отдаю належное громадянской мужности тых людей, якія балатуюцца ў раду, ведаючы, что будзе гэты ціск на іх сваякоў, что будуць гэтыя крыміналкі, і ўжо яны ёсць. Так что тут, як мінімум, мы бачым громадянскую мужнасць, і таму я зычу усім кандыдатам, усім фракцыям поспеху на гэтых выбарах.